Прывітанне, я Артур Камароўскі, і гэта падкаст «Белы верш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтаркамі і аўтарамі часопіса пра паэзію, рыфму і верлібры, немагчымасці матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Чарговай госцяй падкаста стала паэтка, журналістка і даследавальніца Алена Бабіч. Мы пагаварылі з ёй пра цяжкасці самавызначэння, глыбінную радасць у жыцці і вершах, тонкую паэзію ўсходу і магчымасць першай паэтычнай кніжкі. Вітаю ўсіх. Сёння ў нас у гасцях журналістка і пісьменніца Лена Бабіч. Я думаю, што тое, чым яна яшчэ займаецца, яна раскажа нам сама. Прывітанне, Лена. Прывітанне, Артур. Я вельмі рада, што ты пагадзілася размаўляць. Я думаю, што ў нас атрымаецца вельмі цікава. І адразу ж хацеў цябе агаломшыць такім пытаннем, каб ты расказала пра сябе для тых, хто, можа быць, не ведае, хто такая Лена Бабіч, каб яны мелі нейкае уяўленне, хто ты, чым займаешься. Ты так сказаў, як і ёсць, журналістка, я пісьменніца. Калі сказаць неяк так больш праўдзіва, то мне здаецца, што ў першую чаргу я ўсё ж такі даследавальніца. І неважна, якім чынам гэта даследаванне робіцца, яно можа рабіцца з дапамогай рэпартажу ў журналістыцы, альбо яно можа рабіцца з дапамогай літаратуры, альбо з дапамогай паэзіі, альбо з дапамогай якогось мастацтва там, ці мастацтва гэта не зусім то, мне здаецца, калі я кажу пра нейкія свае малюнкі, але ўсё ж такі, это могуць быць не мае малюнкі, да, я имею в виду ўсё, яно ёсць некая умова даследавання. Ну і так, конечно, это можа быць і ўсё ж такі і паэзія, і маляванне, і проста не ведаю, разважанне, гулянне. Таму сказаць, што ты нейкі прадстаўнік нейкай прафесіі, ведаеш, не вельмі мне гэта падабаецца. Аднак адначасова мне і цяжка зусім адысці ад гэтай мыслі, таму што я не ведаю, колькі гадоў таму, я не ведаю нават колькі, я ўсё ж такі прыдумала сабе, што я як у Толстога, знаеш, там пісаць моя земная абязанасць. Ён казаў. Тады, і нешта такое у мяне таксама є. Я адчуваю гэту некую сваю абязанасць, так, некую сваю... яна не то, што мяне абязвае, таму я пішу, а таму, што гэта мне падабаецца, і нават калі мне, напрыклад, можа трошкі там быць лень ці не хацецца, ўсё роўно ж такі я ведаю, што мне трэба пачаць, трэба працягнуць гэта рабіць. І такая другая частка этой даследавальнасці, гэта віннае састаянне, слухай. Гэта як я кажу, што one-condition maker, да, таму што гэта тое, што, па крайней мере, на сённяшні дзень я бачу, як адзін са сваіх такіх сэнсаў, не ведаю. Гэта такая, некая мая самасць з аднаго боку, а з другога яна самасць для кагосьці. Напрыклад, мяне, што гэта такое для мяне цяпер? Гэта напрыклад, мой сябра учора папрасіў намаляваць мурал на яго сараі. І, здаецца, некая ерунда. Аднак, слухай, чаму не? Я ведаю, што я там хочу намаляваць. Я ведаю, што я на самай справе даўно хацела намаляваць мурал. Не думала, правда, што будзе сарай, но нічога. І чаму не? І такія рэчы я хачу рабіць таксама. То есть, з аднаго боку, гэта даследаванне і некае такое, як, знаеш, як стыль і манера. У цябе ёсць манера, гэта так, як ты, як табе дано божанькай. Віннае стаянне, гэта моя такая манера. Таму што без яе, тоже я гэты мір не ўпрыгожу дастаткова з сабою, разумееш? А пісьменства ці нават часткова маляванне, магчыма, гэта і даследаванне, так, даследавальнік гэта таксама. Гэта ўжо якраз такі стыль, гэта калі ты... Гэта твоя, сапраўдная праца, разумееш? Такое. Хто я, гэта я. Мы там ужо размаўлялі з тобой трошки па-за межамі да запісу пра ўсе розныя ідэнтычнасці, і мне спадабалася, як ты распавядала пра сябе, як пра лета, і што ты чалавек радасці, чалавек лета. І я думаю, што
цалкам лагічна, што ты зараз пішаш кніжку пра віннае састаянне як метафору гэтай некай абсалютнай радасці. І паколькі ў нас падкаст пра паэзію, мне б хацелася, вяртаючыся да гэтага, запытаць, што для цябе абсалютная радасць у вершах, ці ёсць яна ўвогуле? Ну, глядзі, абсалютная радасць, яна можа быць у вершах, яна можа быць у тым, як ты, я не знаю, падлогу мяцеш ці што-небудзь. Яна вершы як бы не з'яўляецца самі па сабе нейкай прычынай радасці ці штосьці яшчэ, таму што гэта залежыць ад таго, якія ў цябе з вершамі адносіны. То есть, калі гэта як бы суадносіцца з табою, калі гэта арганічна табе, калі ты вось у гэтых вінных адносінах жыццём і вершы тут як бы прымаюць удзел, то безумоўна яны будуць вытокам гэтай абсалютнай радасці. Ну і опять же, это слово абсалютны такое, я часто кажу, найбольш глыбокае, то знаешь, абсалютны это як, знаешь, яшчэ запытайся настоящая жанчына, настоящий мужчына, хто такі, да? Это штосьці такое. Это штосьці такое, калі мы кажам абсалютная, там, а якая-то не абсалютная, а што там нехта радуецца, это яму плохо ці не. Ну, в общем, нешта трохі такое. Таму я кажу, вось, ну, такая глыбокая. Хаця абсалютная мы можам, безумоўна, карыстацца гэтым словам, калі уже просто каб хутка это ўсё было і спрасціць. Вось, але так, такой пунктик, які падкрэсліць. І ў вершах, ну, канешне, калі пра мяне казаць так, для мяне яна, безумоўна, там ёсць, таму што без вершаў, ну, слухай, сумна было б мне жыць увогуле на свеце, таму што это частка гэтай маёй вось земной абязанасці, так. Таму што, слухай, мы вот кажам віннае састаянне, можа гэта вінны стан там па-беларуску, але мне вось нейкі стан, я не ведаю, мне вось хочацца это віннае стаянне вось так пакінуць, калі гэта норм. Так вось, адзін са складальнікаў віннага састаяння, вось это якаснасць. А верш гэта як, ну, ювелірная такая некая рэч. Ты можаш, напрыклад, убачыць штосьці, што цябе ўразіла, і ты можаш просто забіць. Убачыў, о, прикольна. А можаш зрабіць вось ювелірную некае ўпрыгожванне. І вось ты, як калі зрабіў гэта ювелірнае ўпрыгожванне, ты радуешься 10 разоў больш, чым просто ты ўбачыў, табе спадабалася. Ну, гэта на мой погляд, у мяне, ну, як я это бачу, як я бачу это па сваіх героях таксама. І калі ты просто ўзяў сабе на одну хвілінку, ты просто скарыстаўся, і ты думаеш, што ты такі маладзец, што ты больш не намагаешься нічого зрабіць для гэтага. А по факту оказывается, што ты атрымаеш больш радасці, калі ты зробіш гэты брыльянт, яго апрацуеш і зробіш вось нешта такое яшчэ больш прикольнае, яшчэ больш цікавае. І таму верш гэта якраз вось калі ты ювелірную штуку робіш такую, яна прыносіць безумоўна радасць. І ну, слухай, гэта такое павелічэнне прыгажосці ў свеце. Вось, напрыклад, з апошняга там магу, вось нарэшце летам дзесьці шла там, убачыла, вось вісіць маладзік, ён такі, ну не ведаю, такі вытачаны, тонкі, вельмі малады, вельмі такі bright and clear, you know? Штосьці такое. І я вось подумала, як такое пісательскае такое упражнение, да, калі ты глядзіш, думаеш, так, як я гэта пішу, і нават думаць не прыйшлося, таму што адразу у тебе узнікае штосьці тыпу серьга тончайшего ліцья в ушах небес. І, ну, як я магу гэта пакінуць? Куды я гэта? Ну, я магу это пакінуць гэта для сваёй галавы? Ну, это же глупость. Я, конечно, пойду до хаты, я буду там запишу гэта, буду чакаць нейкага там перыяду, як я цяпер не могу написать, то з чым гэта пазней будзе у мяне складацца разам. І, конечно, я хочу, каб гэта убачылі, гэта таксама, вось гэта, ну, гэта прыгажосць просто каб павялічылася, нават не для чаго. Для таго, каб маладзік яшчэ лепш убачылі, чым я. Ну, вось, і гэта радасць офігеть якая. Это такі адзін аспектик, яка ў цэлым іх гэтых аспектаў мільён. Ну, з тваімі вершамі гэта зразумела. Я думаю, што калі нашы слухачы, тыя, хто зараз слухае, пачытаюць твае вершы на нашым партале на Таўбіне, яны дакладна ўбачаць гэтую як бы глыбінную радасць у тваіх вершах. Але я таксама яшчэ пытаў пра тое, ці шукаеш ты тое ж вось віннае састаянне у нейкіх іншых вершах, не ў тваіх, не ў тым, што ты напісала. Ці важна табе гэта знайсці кагосьці блізкага
у нейкіх сваіх поглядах на свет, вось як яны бачаць. Магчыма, хтосьці таксама напісаў вось пра гэты маладзік прыблізна, да, і памножыў такую радасць. Ці важна табе гэта знаходзіць і чытаць? Ну, слушай, конечно, важно, тому что, во-первых, мне здаецца, паэзія існуе для гэтага, тому что для чаго, як не для гэтага, каб ты мог сказаць: о, я таксама я так думаю. То есть хтосьці напісаў верш у 10 стагоддзі, я не ведаю, там у Японіі, а ты читаеш і ну так вось гэта я таксама думаю, нічого сабе, хтосьці таксама думаў калісьці, а цяпер вось яшчэ не то, што ён таксама думае, а ён маю некую полудумку взяў, апрацаваў і зрабіў такую настоящую цельную думку з гэтага, і ты просто это таксама вынаходніцтва, таксама тое, што ты як вось даследавальнік можаш таксама адчуць і убачыць. Канешне, это вельмі важна, на што ж бы это ўсё існавала, да? Или там, вось, скажем, цяпер вось есть, напрыклад, я открыла для себе Строцава. Ну, не ўсё, конечно, там всякое бывае, але калі вось пачынала кніжку пра віннае стаянне, там пачалося такі момент важны раскручвацца пра тое, як важна пранікненне адначасовае ў працэсе размовы, калі ты слухаеш, цябе слухаюць, і вы крыху змяняецеся. Ну, это, напрыклад, размова, это может быть не размова, но вось, например. І вось у Строцава ёсць такі трохрадковы верш, амаль з 3 там словаў, ці колькі іх там. «Свет мой, я твоя пыль танцующая». Ну, слухай, гэта пра вось гэтае пранікненне і адначасовы танец, які можа быць толькі тады, калі ёсць вот гэтае змяненне, калі ёсць вось гэты працэс, як ведаеш, як у, наверное, усходняй філасофіі ў цэлым, калі неважна свет сам па сабе і пыл сам па сабе, а важна, калі ёсць свет і пыл, і калі ёсць некае дзеянне, там, ведаеш, неважна, калі ручка і бумага, а калі ручка піша па бумазе, вось гэта важна. І вось я бачу гэта ў 3 радках паэтычных, конечно, это выклікае радасць. На ампіры шэрым-прышэрым заход адбіты, адлюстраваны на барвяным чайчаным чэраўцы. Па рэчышчы хор вераса, лускою пляскатай грае свіслацкі цмок. Верасень прыкры смак разводзіць белаю гарбатай. Лета кленчыць, высахлае, як поўня, спаленая пад сонцам. Попел жніўня льецца на плечы праз парасоны. Ты якраз ужо пачала гаварыць пра гэты ўсход, і я хацеў запытаць, адкуль вось гэта любоў да ўсходніх нейкіх традыцый? У тваіх вершах гэтага таксама вельмі шмат. Як ты гэта можаш патлумачыць? Ну, слухай, па-першае, я не сказала б, што это такая любоў да традыцыі. Это як бы якісь традыцыі ўсходнія я люблю, а якіясь я і не люблю, таму што та же якая-нибудь Японія, які-нибудь перыяд Хаен, это вообще моя любоў. А калі кажам пра Эда, ну, ніколі. Вось, таму яно як бы па-разнаму. Адкуль яно не ведаю, адкуль. Просто ты бачыш, што табе арганічна. Ну і, дарэчы, там вялікая сувязь з гэтым вінным састаяннем, таму што увогуле там взять тую Грузію якую ці тую ж Японію, яны вельмі па-рознаму, але пра вось гэту віннасць так, яны пра гэта. І гэтага сапраўды менш на захадзе. Вось, дарэчы, быў святар адзін, не помню, як яго завуць, і не помню, адкуль ён, якісь усходні, там дзесьці, некая была Эфіопія, знаеш, дзесьці там, нават у Афрыцы. Вось ён казаў, што заходнія хрысціяне, яны больш навукоўцы і філосафы, а усходнія хрысціяне, яны больш паэты і музыкі, так? І вось за гэта я гэта люблю, разумееш? Гэта як будто адна справа, калі ты будуеш жыццё на навуцы якой ці філасофіі, другое дело, калі ты яго на паэзіі і музыцы будуеш. Вот некі сэнс свайго жыцця, не тое, што ў цябе ёсць дзесьці там
музыка ў жыцці, а то, што яна ёсць сэнс твайго жыцця, таму што хрысціянства, рэлігія, там яна як бы пра сэнс жыцця. І вось, это я кажу пра хрысціянства, таму што оно ў голову прыйшло, а яно ж так і ва ўсём астатнім. Той же Японіі, дзе там пытанні, ці ёсць там увогуле якая рэлігіознасць, яна ёсць, конечно, аднак вось нема такой вось прям што мы тут такія адназначна хтосьці. Аднак увогуле ў светапоглядзе есть вось гэтая вось паэтычнасць погляду на то, як будаваць жыццё, не ведаю, нейкіх значнасць, нейкіх сэнсаў. Таму, мне здаецца, яно просто арганічна для мяне. І таму я просто не то, што гляжу, што там на ўсходзе, ці на захадзе, а просто бяру тое, што мне арганічна з таго месца, дзе яно ляжыць, і ўсё. Я чамусьці заўважыў, да гэтага неяк мне гэта не было відавочным для мяне чамусьці. Апошні раз, калі я чытаў твае вершы, я заўважыў такі момант, што вось яны і вельмі лёгка ўпісваюцца вось зараз вельмі папулярная паэзія, в сэнсе эка-пісьмо, калі ты у цэнтры ўсяго ставіш не сябе, не чалавека, а нейкіх там жучкоў, некую траўку, то есть што акрамя чалавека вельмі шмат жывога на нашай зямлі. Вось і гэта эка-пісьмо, яно якраз пра тое, што падсвечвае ўсё, што жывое на зямлі. І мне падаецца, што ў тваіх вершах гэта адзін з такіх пункцікаў. Патлумач, калі ласка, як так адбылося. Слухай, буду нарэшце знаць, як это называецца. На самой справе, там ніякай мэтанакіраванасці там не было. Там я не сядзела, не думала, як пра жучка напісаць, як уліцца ў якійсь там плыні. Па-першае, наконт сябе там у паэзіі. То есть, і нават чалавека, чэсна, мне вось не цікава. Нават пра сябе. Яно як бы будзе у любым выпадку адлюстроўваць мяне, это зразумела, і будзе дзесьці там, не ўсе ж вершы мне пра жучкоў, так? Аднак, калі браць нават мой журналістскі падход, ён такі самы да паэзіі, у тым сэнсе, што вось пра мяне мне не цікава. Мне кажется, я там усё ведаю, і там нічого нема. Можа, для кагосьці там яно, зразумела, яно там для кагосьці і для мяне, але не для таго, не так мне гэта цікава, як тое, што не ўнутры, а снаружи. І вось нават калі у тых же інтэрв'ю, калі я вось, напрыклад, буду з кімсьці размаўляць, і чалавек часам думае, што не то, што думае, а, напрыклад, можа неяк там хвалявацца, ты будзеш там мяне пра некае там прыватнае пытаць. Напішы, ніколі пра прыватнае не пытаю. Мне вообще не цікава. Просто мне цікава, як праз цябе праходзіць нейкі феномен. Вось так, як ты яго бачыш, таму што феномен сам пра сябе не раскажа. А ты, як бы, у цябе ёсць чым расказаць. Вось ты можаш расказаць, у цябе ёсць чым падумаць пра гэта, як гэта пераварыць там і так далей. Вось мне проста цікава, як працуе свет. І так сама і як такая, знаеш, твайго рода антрапалогія ці што, не ведаю, такая паэтычная антрапалогія. Вось штось такое, магчыма. І тое самае ў паэзіі. У мяне есть, безусловно, верш там, дзе, як кажуць, это гарманальнае пісьмо, да? Калі у цябе там такое таксама ёсць. Но я гэты вершы, я перастаю іх любіць там праз месяц. А калі вось яно пра сапраўды вось такое, пра нейкі феномен, які ты адшукаў, які ты там убачыў, і ты разумееш, што вось гэтай вось тоненькай вот гэтай вось палосачкі ў жыцці, вот этой вот нітачкі, якая ў кавёр жыцця ўплецена, ты ніхто можа і не бачыў, а ты яе вось тут адшукаў, альбо ты ведаеш, як праз яе расказаць, так, вось, это самае то. Таму што я як бы кажу, вось, я адкрыла, паглядзіце, і паглядзіце, па-першае, што яно існуе, а па-другое, паглядзіце, як я, скажем так, пераўтварыла маё веданне ў камунікацыю з вамі. Вось гэта, цікава, таму што, па-першае, ты зрабіў вынаходніцу, второе, ты выкарыстаў літаратуру, скажем так, выкарыстаў нейкія, і это таксама кайф, это таксама радасць, і найти і зрабіць, прыкласці да гэтага некае майстэрства сваё. Пацук, што хутка з карабля не здолеў уцячы, святкуе п'яны фейерверк распаду. Занадта цяжкі дым, занадта смех глухі, занадта моцнае віно ў паветры лістапада. Яго з пякельных рук пакорна п'еш, глядзіш, як Бог здымае пра цябе кіно і круціць для цябе ж. Шукаеш вечнай праўды там, дзе сам ты шалі.
Титанік, карабель і баль. Ты абіраеш гразкі боль, а я на чашы балю. Пайду далей, вдыхну, як лісце лашчаць ногі, хлебнай кавы гішпанскі смак, і дождж яўлю сукенкаю з манет, і прыкны запалю сандалы, буду слухаць, як айцішнікі, а з імі богі у лістападзе пакідаюць свет. У цябе ўжо ёсць некалькі, назовем іх, празаічныя кніжкі. Ну, то бок гэта не паэзія, ўсё, што не паэзія. У тым ліку там вельмі шмат нейкіх журналісцкіх прац вялікіх, кшталту рэпартажы і гэтак далей. Ці думала ты калісьці пра выданне паэтычнай кніжкі? І як у гэтым сэнсе пачуваецца твая вось гэтая паэтычная ідэнтычнасць паэткі? І, можа быць, ты так сябе не называеш, канешне, але цікава вось наколькі ты адчуваеш патрэбу зараз, раней, у тым, каб мець нейкі, як бы сказаць, артефакт, вось што я пішу яшчэ і такія тэксты. І можна было взяць фізічна гэтыя тэксты, кудысьці перанесці, сесці, пачытаць. Ну, слухай, па-першае, наконт, што я так себе не называю, я так себе называю, і гэта, ну, просто потому что это правда. Это, як бы, толькі так. Не то, что я там хочу ходить на каждом шоу казаць, что я там паэтка. Просто, ну, 10, там, 16 гадоў я вот села і зразумела, что, ну, такі я паэтка. Вось. І гэта, як бы, само собой. Магчыма, просто не так много это раблю, ці што. Ну, то есть, каб уже казаць, что я там паэтка на кожным углу, это, як бы, никому не цікава, як правило. Таму, ну, гэта как бы ёсць. Тое, што не думала, ну, конечно, думала, але это такі замкнутае такое коло, тому што спачатку ты напісаў штосьці, потом прайшло шмат часу, ты штосьці яшчэ напісаў, тое табе ўжо не падабаецца, і ты думаеш, ну, блин, і што, і куды это? Я не могу это в одну книжку положить, это уже нешта не то. І часто бывае, што ты, ну, можаш вот так вот многое адкідаць, і нарэшце у тебе заўсёды ёсць 10 вершаў, якія тебе падабаюцца, і как бы книжка з 10 вершаў не ёсць окей. Это першы момент. А другі момент, што, ну, мне ўсё ж таки хацелася насобирать на якісь цыклы, хотя бы там, не знаю, можа, ну, хотя бы з 2 скласці кніжку, альбо 2 кніжкі по цыклу, там, потому что ёсць, напрыклад, пір, это вось эта віннасць, дзе адлюстрована. Яны вот, мне уже не падабаецца, мне уже здаецца, што цяпер уже по-другому павінна быць. Ну, як бы іх немного. Пасля гэтага ёсць песні, ну, песні таксама немного для кніжкі. Калі ўзяць там, напрыклад, песні і пір, то, ну, можа, так і можна, але трэба ўсё ж таки дапрацоўваць. Ну, мне здаецца, што інакш всё роўно будзе. Это як бы просто шлях. Яны просто кудысьці складаюцца, штосьці выкідаецца, ёсць старыя вершы, которые мне і сёння падабаюцца, і хай сабе будуць. Таму мне здаецца, просто калі выкрысталізуецца вот это вот тое, што 100% окей будзе, і яно будзе. Я, конечно, я хочу это зрабіць. Просто што сёння нешта мне самой там не хапае. Як будзе хапаць, тады да. У Таубіне я могу яшчэ 10 опубликовать, а у книжцы то 10 маловато. Ну, слухай, у тебя уже больше, чем 10, как минимум 20 можно назбирать, а 20 это уже книжка. Слухай, можно и 40 назбирать, но не факт, что я буду задоволена ими. Что павінна адбыцца, не знаю, скласціся як ситуация, каб ты была задоволена и сказала, вот и все, хочу, пойду друковать книжку. Ну, гляди, спіс. Значит, по-перше, павінна быць, что, по-перше, я должна, ну, на сённяшні дзень, мне здаецца, павінна выкінуць адтуль усё, што датычыцца гарманальнай паэзіі. Ну, не цікава. Ну, я разумею, што людзям спадабаецца. Правда, я разумею, што людзям спадабаецца. Ну, мне не падабаецца. А мне не падабаецца, то які сэнс. Пасля, ну, просто закончыць больш, вось, сабраць больш вершаў на кожны, вось, важны такі цыкл, назовем их так. Вось, хаця бы на пір і на песні. Вось песні — это пра жучкоў. А пір — гэта пра віннастэне, да. А вось всякае астатняе — гэта пра мяне, калі гэта я іх называю як вершы, якія, я, ну, знаеш, от кажуць, што паэзія, там, ці мастацтва — это тое, што там лечыць цябе, там, самога, што это такая, типа, сублімацыя, ці што хочаш, да. А, вось, мне кажется, это не так, а гэта
яны як бы дапамагаюць ужо пасля таго, як яны створаныя. Вот яны створаныя, а потом нешта ў тебе здараецца, і ты ходзіш і перабіраеш у галаве вершы свае, і яны цябе сапраўды некім чынам могуць вылікаваць. Я не ведаю, но мяне это так працуе. Як правіла, гэта вось тыя вершы, которые я не вельмі хачу там у кніжку дабаўляць, это вось такія праз мяне, там штосьці пра нейкія мае такія прыватныя вынаходніцтвы, не ведаю. Вось, но просто вось з цягам часу яны для мяне як бы губляюць сэнс, і мне ўсё ж такі хочется больш такія некія для ўсіх нешта зрабіць, для ўсіх тое, што вось будзе такое вечнае, знаеш, а не пакуль мне плохо, там, ці пакуль мне добра. Это нешта такое, не люблю такое. Это некая не паэзія, нешта такое. Але ж ўсё роўна вось гэты стан, калі табе дрэнна, калі табе добра, гэта ж не таксама не перманентна, гэта змяняецца. Сёння табе добра, заўтра табе дрэнна, і добра, што ёсць вершы і на такі стан, і на такі. Добра, вельмі класна хадзіць і перабіраць іх у галаве. Але ці добра іх публікаваць, я не ведаю. Ну не, да можа калісьці мне будзе, это знаеш, як вось гэтыя старыя фоткі. Ты як глядзіш на іх спачатку, калі ты толькі што іх зрабіў, так некі страшны там, і ўсё. А пасля 20 лет прайшло, глядзіш, ну так нічога, нічого, што мне там не падабалася. Магчыма, это так з вершамі будзе, я не ведаю. Но пакуль што з вершамі вось увогуле не так. Вот чым яно старэйшае, тым яно, кажется, больш некае страннае. Не, гэта нармальна. Я сапраўды, на самом деле, калі хтосьці мяне ўпэўніць, што ок, гэта можна, гэта нармальны верш, ставім, ну хай, я вот реально не буду супраціўляцца. Але вось калі мне сесці самой прыняць эти вось рашэнне, што так, я павінна вось гэты верш паставіць у кнігу. No, я вось яго не буду. Таму, ну, такое. Можа быць, просто вось пакуль куча іншага, то паэзія, которая яшчэ не задавальняе мяне саму, яна, магчыма, таму і ляжыць так вось па кусках. Вельмі мне падаецца цікавым пытанне пра тое, каго ты чытаеш, якія вершы, можа быць, у тебе ёсць нейкія любімыя аўтары, у якіх табе падабаецца ўсё, што яны пішуць, а можа ёсць аўтары-аўтаркі з адным вершам, якія табе падабаюцца. Вось раскажы, калі ласка, трошачкі пра гэты твой паэтычны свет. Мой свет паэтычны, ён такі, ведаеш, чымсьці нагадвае музычны. Я чамусьці цяпер падумала, што гэта сапраўды больш пра гісторыю, калі у кагосьці штосьці адно, но гэта толькі так, ну, калі браць вось паэтаў, якія заўсёды са мной нікуды ад мяне не дзенуцца, я рэальна магу проста гадамі адно і тое перачытваць, і мне будзе настолькі клёва. Там таго ж Бродскага просто хоць кожны дзень могу чытаць, мне будзе клёва. Мне нават новага нічога не патрэбна, ну таму што ты там кагосьці пачынаеш чытаць, ты бачыш, што ну, яно як бы несовершенно, так, да, а вось там як бы все совершенно. И на что мне вось это тое, что трошки не того. То есть бывае вось такое. То есть я разумею, что дзесьці ёсць для мяне такая полнота, дзе я вось плаваць могу бесконечно. Ну, напрыклад, калі там Цветаеву браць, там таксама ўсё дасканала, але там зашмат этой надрыўнасці, этой нейкай балючасці, і яна таксама для вось этой летняга тыпу майго, да, яна можа быць не заўсёды як бы окей. Вось, але ўсё роўна, калі я перад вось гэтымі дасканалымі рэчамі просто прыкланяюсь, таму што ну, яны іх просто нельга інакш неяк усведамляць. Усе магчымыя танка, там все магчымыя Ісікава Такубоку, все магчымыя Хоку, яны, ну гэта, конечно, моя любоў, таму што гэта, ну там столькі мастацтва, это таксама дасканаласць, таму што калі ты, я не ведаю, штосьці такое пішаш, опять же, 3 радкі, там штосьці там закат, на кончике пікі замерла стрекоза. Oh my god, it's everything. Ну, потому что, блин, ты бачыш эту вось картинку, ты, як бы, гэта мастацтва, взять некі маленькі такі кусочек і з яго паказаць шырачэзны час, які цягнецца. Калі на кончыку там якоїсь пікі замерла стрекоза, так гэта доўга, а слова ўсяго 3. І вось гэтае мастацтва, гэта просто супер.
і яго нелёгка вось так вось взять і дзесьці нелёгка кожнаму як бы прымяніць да сваіх вершаў, і нелёгка яго прымяніць не ў прозе, напрыклад, таму што ў прозе ты як бы прасцей расцягваць час і яго больш так кампактным рабіць. Таму гэта таксама дасканаласць. Разанаў гэта таксама дасканаласць, таму што, ну, па-першае, там шмат вось гэтых всех зномаў, вершаказаў, дзе ёсць, ну, таксама Восток. І калі ты там чытаеш, не ведаю, і гэта не тое, і тое не гэта, з вядра выкідае смецце варона. Як ты гэта зрабіў? Як ты гэта зрабіў? Альбо дождь, дзе ты быў усё лета, плачуць сады. Ну, як? Это вось тое самае мастацтва. Мне здаецца, ён гэты ключык падабраў да ўсходу, там, дзе вось трэба взять нешта маленькае, зрабіць яго, сказаць два словы і зрабіць і сэнс філасофскі там, і час прадліць, а можа у больш хуткім зрабіць толькі з дапамогай нічога, я не ведаю, як гэта нават. Таму Разанаў таксама магу чытаць проста днём і ноччу ўсё, што ён зрабіў. Типа Строцава таксама прикольна, да, вось гэтае пра свет, тое, што я казала, у яго таксама шмат такіх момантаў. Ну і такая моя, напрыклад, такая странная для мяне такое каханне, я б сказала, да, любовь, гэта Ігор Фёдораў. Мне нават вершы яго мусіць чытаць ну, реально неарганічна, таму што калі там ёсць слова типа «махану стакан», ну, гэта я не з маіх уст павінна гучаць. Ось, але ну, гэта такая клёвая паэзія, таму што яна супер простая, і як бы мне здаецца, яму так лёгка, калі ён гэта робіць. І гэта так глыбока у сваёй лёгкасці і прастаце адначасова. Ну што, трэба штосьці мусіць сказаць. Яго ж ніхто не ведае, а ён такі класны. Ослепительное утро. Я иду с отцом. Снег, как сахарная пудра, невесом. Небо бело-голубое, солнышко горит. Что-то тихое, родное, папа говорит. И чего он мне приснился, не было так никогда. Пил отец, спился тогда. Мне здаецца, это круто. Мне здаецца, это круто. Вось. І ў яго вось усё такое. І ў яго, дарэчы, тое, што мне вельмі блізка, гэта ягоная такая адсутнасць ягонай ідэнтычнасці, так? Таму што, ну, вось, не ведаю, калі я ўжо табе это казала, чы ў інтэрв'ю, чы за межамі інтэрв'ю, о том, што я не вельмі люблю этой ідэнтычнасці, якія навешваеш. З аднаго боку, это лагічна, таму што без этого не абыдзешся, з другого боку, яны робяць цябе самога пленнікам сваёй ідэнтычнасці. А вось ён такі хлопец, 60-гадовы хлопец, які грае ў дзіцячым тэатры Бармалея, які там піша вершы дзесьці там з сябрамі, іх чытае каля кастра, не ведаю, дзесьці там. І адначасова як бы жыве дзесьці з мамай жыў, яго маці, яна здаецца, будаўніца, і яна ўжо такая пажылая жанчына, і яна ўсё роўно на краны лазіць, да? Ну і вось ты бачыш, што гэта, ну, такі вось такая гісторыя, калі ты паэт, і ты гэту паэзію, як віно, як віннае стаянне, ты ўплетаеш вось у гэты кавёр жыцця, не кажучы там «я паэт», там размахиваючы чым-то. Як бы гэта добра так рабіць, добра, калі ты сабе лічыш паэтам, там пра гэта гаварыш, як і любая другая як бы прафесія, ўсё астатняе, але мне падабаецца ягоны гэты стыль, то есть ён як бы, ну да, і так, я паэт, аднак я яшчэ і грыбок у тэатры, там, ведаеш, я яшчэ і там сын, які у мамы жыве там, ну і як бы гэта ўсё так прикольна разам, так проста і так нік жыва. Там вось мне падабаецца таксама і гэта. І мне здаецца, што ну ўсё-такі я люблю ўсё такое супер старажытнасць, як там типа Гамер. Абажаю. Я могу чытаць вось Адысею таксама до конца, просто сесці спачатку до конца. Таму што, ну не ведаю, это нейкі такі другі свет, які ўжо якога ў нас няма, і там другія законы, ну, пісьменства ўвогуле, і яны такія странненькія для цябе, і это так круто. Это так круто, калі ў эпосе там, ну, понятно, там цяжка казаць, ці это паэзія, ну, ўсё ж такі, ну, паэт, так далее. Ну, яны просто все сучасныя законы, яны, як бы,
руйнуюцца, все равно гэта працуе. І, дарэчы, нават калі мы кажам, хорошо, окей, там хаця бы зразумела, што это сапраўды паэзія, а калі, напрыклад, браць якую-нибудь старажытную царкоўную паэзію, абажаю. Я не ведаю, ці ёсць нешта круче, чым трапарь Рождества. Ось правда, это так прыгожа. Я і нашы тыя, з кім я размаўляю, госці, часам абмяркоўваем матывацыю і натхненне. Паколькі ты пішаш пастаянна, калі не вершы, то прозу, назовем гэта агульным словам. Дзе ты бярэш гэтую матывацыю? Наконт натхнення гэта я так асцярожна заходжу, бо, магчыма, табе натхнення таксама не вельмі пасуе гэта слово. Раскажы, калі ласка. Слушай, натхнение мне пасуе ў 10 разоў больше мотивации. Вот просто, ну, конечно. Потому что, ну, мотивация — это значит, что ты таки не пишешь, а потом так, где мне найти мотивацию, как писать? Ну, слухай, ну, не пишешь и не пишешь. Гэта пра тое, што хтосьці лічыць вось гэта пісанне працай больш, а натхненне гэта пра тое, што вось ты, магчыма, напэўна, гэта табе бліжэй, таму што ты так натхненне, вось я адчуваю, што я магу сёння папісаць, а заўтра я грыбок у тэатры. Вось, напэўна, вось такое, да. Ну, глядзі, наконт лічыць працай, не лічыць працай. Трэба падумаць і тут гледзячы пра што казаць, таму што калі гэта паэзія, это для мяне, на самай справе, 100% натхнення, калі гэта не натхнення, опять же, што мы пад натхненнем маем, это ўжо другая размова. Аднак, ўсё ж такі, калі я разумею, што лепшыя вершы ўсё равно ўзніклі з некага ўраджання, і ўсё. Калі вось, альбо з якога-нибудь вынаходніцтва, ты штосьці там зразумеў, і ты хочаш пра гэта таксама камусьці сказаць, альбо ты нешта убачыў, адчуў, і гэта ты не можаш гэта яшчэ далей не працягнуць. Альбо ты, напрыклад, я не ведаю, закахаўся, штось такое. Это такое, да, зразумелае. Это одна история. И тут, я могу сесть и написать верш які-нибудь. Вось, напрыклад, на днях у меня... То есть я просто бачу, что гэта моя... гэта хутчэй мінус для мяне. Потому что, мне жыццё не залежыць ад таго, напишу я сёння верш ці не. І таму я, можна сказаць, могу себе дазволіць так не рабіць, каб сядзець і кожны дзень думаць, што мне верш патрэбен. І вось, калі я бачу, што ў мяне ёсць жаданне напісаць яго, але я па-сапраўднаму не хачу яго пісаць, гэта моя праблема, таму што гэта значыць, што я пішу верш не за верша. Гэта значыць, што я пішу яго для чагосьці. Гэта значыць, я выкарыстоўваю яго для чагосьці. А выкарыстанне это не ёсць віннае состояние. А я павінна жыць па віннаму состоянию, таму што я ўжо пра сябе ўсё зразумела даўно у гэтым сэнсе. Таму што будзеш так рабіць, нешта будзе, нічого не дасць. Нічога з гэта добрага, не радасці там, нічого. Да, я могу сесть і напісаць. Магчыма, гэта будзе нядрэнна, гэта будзе добра, і гэта прынясе свайго рода такую іншую некую радасць, але яна будзе значна меншая, чым радасць ад таго верша, які я напісала вось таму, што яно само так хацела. Таму, матывацыя, яна у дадзеным выпадку, яна сама прыходзіць, напішы верш таму, што даўно не пісала вершы, не знаю, да? Вось твоя матывацыя. А ці патрэбна табе эта матывацыя? Ці патрэбен табе ты верш? Невядома, як будто бы і не зусім. Вось, а што датычыцца матывацыі пра прозу, вось тут, магчыма, нават цікавей, таму што, вось, напрыклад, я вось пасля кнігі пра цуды, я 2 гады пісала, там, не ведаю, 3 рэпартажы, можа, напісала, можа 2, нават не ведаю, не здаецца 2. Вялікіх там даследавання, ўсё дзела, аднак яны сапраўды, гэта не кнігі, гэта не моя такая праца, з якой я сябе асацыюрую. І што? І проста, я разумею, што нешта не то. Всё, просто так мне, магчыма, не ведаю, ці мне трэба пачынаць кніжку, як мне там яе пачынаць. Просто ты разумееш, што ты вось павінен яе напісаць. Я не знаю, як гэта зразумець. І, просто ты это пачынаеш рабіць.
Матывацыя ў працэсе, матывацыя сапраўды, ну як ты не круці, ну гэта банальна, но як ты не круці. Я, напрыклад, вельмі натхняюся размовамі з людзьмі. Я разумею, што гэта будзе першае, што пасля чаго ў мяне будзе 100% матывацыя напісаць тое, што мы вынайшлі ў працэсе размовы. То есть гэта як бы проста гісторыя, калі ты можаш там нейкі час не пісаць, но гэта не значыць, што тебе там ты просто як бы забыўся, што да цябе прывязана нітка некая, і чамусьці табе пачынае быць не окей. А потом ты такі згадаў, куды я іду? Чаму я адхіляюся ад той ніткі, якая да мяне прывязана? І вось ты пачынаеш па ёй ісці, тады ўжо радасць, на табе не надо ніякая матывацыя, там ужо само ўсё працуе. Там это не значит, что ты там сидишь на адреналине працуеш, конечно, не. Аднак гэта ўсё ж таки ты ўжо бачыш і сэнс там, і ўсё на свеце. Ты бачыш, і оно уже просто як бы працуе на тым дні, які быў учора. Таму што учора у цябе было класнае інтэрв'ю, сёння ў цябе ўжо жаданне гэта зрабіць творам. І гэта таксама радасць. І яно ўжо просто само едзе як бы як павінна. У тебе не так давно, а можа быць уже, як лічыць, можа ўжо і даўно, выйшла кніжка пра цуды, і ты ўжо якраз узгадвала тут гэтае слово і гэтую кніжку, што калі ты яе пісала. Скажы, калі ласка, ці сустракала ты нейкія, не тыя ж самыя цуды, што ў той кніжцы, але цуды ў нейкім такім прамым сэнсе гэтага слова у паэзіі, і калі можаш, то падзяліся нейкімі гэтых цудаў. Гэта з тых вопросаў, которые сапраўды непростыя, так? На самай справе, мне здаецца, даволі такі дзіўна, як я ўжо казала, тое, што як працуюць вершы далей. Вось ты яго дзесьці там напісаў, напрыклад, а ён ўсё больш з кожным годам становіцца актуальным, што ли. Гэта мысль не мая, мне здаецца, это паласковая мысль, но я яе настолькі адчуваю, што вось проста падпісваюся, таму што вось як некае зрабілася вось як адначасова, што я это пачула, і я это адчувала гэту самую вось нейкі гэты феномен, што як быццам ты думаеш, што гэта пра былое, а гэта апынаецца пра будучае, і ты нават не мог падумаць, якім чынам гэта павернецца, а яно вось так паварачваецца. Дарэчы, я вось калі запытаў, то чамусьці спачатку спалохаўся, што гэта цуд у тым рэчышчы, у якім ты разважаеш, вельмі падобнае да гэтай глыбіннай радасці, але пасля я падумаў, што гэта ўсё ж такі нешта рознае. Як ты гэта адчуваеш у гэтыя моманты? Не, чаму? Гэта, глядзячы, што называць цудам, калі ты радасць цудам называеш, то... Вось, што ты называеш цудам, напрыклад? Слухай, чалавек, які напісаў кніжку пра цуды, больш не можа адказаць на это пытанне. Слухай, я столькі людзей мне адказала на это пытанне, што уже мне няма свайго тут пункту гледжання, таму што я уже як бы ангажирована нейкімі другімі ідэямі пра што такое цуд. Яны не абавязкова звязаныя з паэзіяй. Хтосьці казаў, напрыклад, такія прикольныя рэчы, як там, например, цуд, гэта абавязкова нешта добрае, таму што мы ж не кажам, што нешта злое, але здзіўляючы, это цуд там, да? І так вось з гэтага пункту гледжання мы можам, што-то разважаць. Можа быць, напрыклад, ты чытаеш нейкі верш і бачыш там тое, што ты хацела напісаць. Гэта, зноў ж, гэта гісторыя пра «я таксама». Мне падаецца, гэта трошкі іншае. Гэта калі ты чытаеш, і ты бачыш, што хтосьці таксама вынайшаў тое, што вынайшаў ты, напрыклад. Для мяне это так. І тады гэта і пра «я таксама». Альбо як у цябе гэта? Напэўна, мяне так працуе, што, напрыклад, я чытаю нейкія вершы, мне вось блізка, як гэта гісторыя расказаная, да? А цуд гэта, напэўна, калі ты прачытаў радок, і папросту ён цябе агаломшыў, і ты у цябе зніклі словы, і ты успомніў, што, магчыма, ты як бы падумаў, што ты таксама вось гэта хацеў сказаць, але ты ніколі б так не сказаў бы. І вось гэта цуд адбыўся. Да, згодная. Такая гісторыя ёсць. Мяне вельмі здзіўляе ў паэзіі, калі я сапраўды бачу вось наколькі моцнае вынаходніцтва сапраўды. Вось калі нават добра, вось у той жа паласковай ёсць вершы, там ёсць, напрыклад, радкі,
Когда ты сломан поперек, ты никому не врач, ты чорен и ничем не подтверждаешь Бога. Вось для мяне это клёва. Таму што ты ў гэтым стане, гэта, здаецца, звычайная рэч, але як яна это зрабіла, як яна сказала пра тое, што у дрэнным стане ты некарысны, да, скажем так, ты для свету, ты не можаш быць вось гэтым вытокам радасці. Гэта так лаканічна і так моцна, так праўдзіва. Так, яно быццам, мне падабаюцца такія моманты ў вершах, калі гэта нават лепш, чым усё, што мы знаем пра феномен. Ты разумееш, бывае такое, калі мы там ведаем, што, асяроддзе ўплывае на нас, і мы там змяняемся. А можна взять, сказаць 3 словы лепш, чым людзі па псіхалогіі кніжкі пішуць. Вось гэта мяне заўсёды здзіўляе. Гэта тое, для чаго ты часам заўсёды, мне здаецца, не часам чытаеш паэзію, каб убачыць гэтую прыгажосць, якая, як увогуле на самай справе так можна зрабіць у мастацтве любому, калі хтосьці там квантавы фізік, а хтосьці ўзяў і намаляваў штосьці такое, што падобна на усе на свеце даследавання. Вось калі так у паэзіі здараецца, то гэта прям супер. Это класна, што не трэба так, не трэба іншага, разумееш, не трэба быць матэматыкам, я не знаю, фізікам, каб убачыць такую рэч. І гэта вельмі натхняе. Вельмі натхняе тое, як ты не нейкі там вучоны, але ты робіш таксама, тебе ёсць такая магчымасць, так? Тебе таксама ёсць магчымасць зрабіць вынаходніцтва такой сілы. І вось гэта, на мяжы з цудамі, мне здаецца. Таму што як так можа быць? Як так можа быць? Растлумач гэта, так? Гэта некая такая сіла, я не ведаю, паэзіі, некая такая, то, чаму яна існуе, магчыма. Таму што, мне здаецца, вось толькі прыйшла думка цяпер, што быццам кожны від мастацтва, ён быццам павінен нешта даказаць сваё права на існаванне, да? Часам так адчуваецца. Таму што ты там малюеш, там нейкія малюначкі, там ці пішаш нейкія вершыкі. А вось раптам так убачыш убачыць хтосьці, да, хто не разумее паэзію ці што, не разумее сэнсу яе. Вось ён такое убачыць і адразу такі: о, можа вы там і штосьці палезнае робіце, да? Ёсць вось гэта такая веліч, якая час ад часу у паэзіі дэманструе яе важнасць у гэтым палатне сусвету, што ли. Такой самай моцы тое, што у свеце істотным лічыць. Хаця яна, для мяне, безумоўна, няма такой іерархіі, аднак яна є ў грамадстве. Я думаю, што гэта ідэальны канец нашай з табой размовы, вельмі цікавай. І думаю, што нашы слухачы і слухачкі парадуюцца глыбінна, як я парадаваўся, размаўляючы з табой. Дзякую за размову. Дзякую, Артур. Класна было. Радасна. Гэта будзе лейтматывам нашай размовы. Слова радасць. Да сустрэчы ў новых эфірах. Да сустрэчы. Пока-пока. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Алены Бабіч і Александра Карнічука, а таксама пры падтрымцы Free Belarus Center. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай з сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання.